81 экіпаж камбайнаў, 70 машын на адвозцы збожжа, 20 зернесушыльных комплексаў. Салігоршчына уступае ў жніво. У гэтым годзе хлебная ніва складае больш за 23 тысячы гектараў плошчы. Традыцыйнае свята зажынкі прайшло ў раёне. Гэта свята пачатку масавага збору збожжа. Жніво і раней і зараз падводзіла вынік усёй шматдзённай працы сялян. Да пачатку жніва рыхтаваліся як да вялікага свята. І зараз яго адзначаюць весела. Свята зажынкі прайшло з удзелам старшыні Салігорскага райвыканкама Анатоля Ладыгі, а таксама камбайнёраў, якія маюць непасрэдны удзел у жніве. Яшчэ свята сабрало кіраўнікоў гаспадарак раёна, а таксама старшынь сельвыканкамаў. Супрацоўнікі культуры падрыхтавалі цэлае тэатралізаванае прадстаўленне са жнейкамі, якія выйшлі жаць первы сноп, з хлопцамі, якія з дапамогай цэпаў малацілі зерне. Збожжа першага снапа лічылася гаючымі для людзей і птушак. Першы сноп заўсёды гаспадару. Кіраўнік гаспадаркі, рашаючы Людміла Калядзіш, уручыла яго старшыні Салігорскага райвыканкама. Удзельнікам свята зажынкі уручылі і хлебныя караваі ураджая 2025 года. І гэта таксама частка абрада. Звяртаючыся да удзельнікаў свята, Анатоль Ладыга адзначыў важнасць гэтага моманту і пажадаў аграрыям працоўных поспехаў. Уже работа начата, и порядка 13 площадей зерновых из 23 тысяч уже убраны. Озимый ячмень буквально сегодня-завтра мы убираем. Урожай, в принципе, где-то на чуть больше четверти к уровню прошлого года. Ну и по валовому сбору в том числе озимый ячмень покажет хорошую динамику. Поэтому, если, в принципе, будем держать такую марку и дальше по урожайности других зерновых культур, то в этом году, как и в последующие годы, мы ожидаем ту динамику прибавки не менее 10-15%. Для каждого из нас это вот, в принципе, то испытание житейское, которое говорит уборочная компания. Конечно, это не битва за урожай, это подготовленное мероприятие, которое, в принципе, подводит к посевной кампании 2026 года и урожая 2027 года. Все на местах адекватно воспринимают ту работу, которую нужно проводить. И, конечно, задавая темпы только в приросте. Справочно мы примерно за полугодие идем по валовому производству 107,3%. Это высокий процент животноводческой продукции. Ну и вот растениеводческая продукция, которая тоже, думаю, даст свои плоды в результативном исполнении. Сельгаспрыемствы Салігорскага раёна поўнасцю гатовы да жніва. Падрыхтавана тэхніка і зернесушыльныя комплексы. Кіраўнік рашаючага Людміла Калядзіш ужо упэўнена, ураджай будзе вышэй, чым у прошлым годзе. В моем хозяйстве 5850 гектар. Из них посеяно 1700 гектар кукурузы на корм скоту. И остальные зерновые. 690 гектар это озимого ячменя, который мы успешно убрали. И 850 гектар у нас посеяно озимого рапса, который тоже после ячменя пойдем убирать. Остальное засевали у нас, поскольку элит хозяйства, занимаемся семенами зерновых. Также посеяно у нас озимая рожь, озимые тротикалии и пшеница. То же самое на продажу, на семена. Семена элиты, суперэлиты. Покупаем семена из питомников и продаем, реализуем другим организациям. Ураджайнасць азімага ячменя, напрыклад, ужо ў гаспадарцы мае вагу на 5 цэнтнераў з гектара больш, чым у прошлым годзе. Увогуле чакаецца, што агульны збор зерня ў рашаючым будзе на ўзроўні 10 200 цэнтнераў з гектара. Калектыў нацэлены на працу і на результат. Ігор Кудака працуе ў гаспадарцы больш за 10 год. Механізатар упэўнены, што будзе жніво добрым, а ў дапамогу тэхніка беларускай вытворчасці. Да, не жарко, прохладненько так. Комфортно работать. А сколько вообще ваш рабочий день длится? По-разному бывает. Бывает 14-16 часов. То есть именно вот в период жатвы, да? Ну, неограниченном времени. Потому что, надо же убирать хлеб. Мы же не будем, как говорится, до 5 и домой бежать. Погода не ждет. Надо убирать, пока есть возможность, ухватывать какие-то фрагменты, моменты, чтобы сжать.
Ігор неаднойчы быў у лідарах жніва, і гэты год, верагодна, будзе ізноў. Ёсць між камбайнёрамі спаборніцтва, хто больш і лепш пажне збожжа. Так што чакаем з такім запалам і да першай у гэтым годзе 1000 яму недалёк.